Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Христос нарадзіўся, славім Яго. Славім Яго у тым ліку праз кнігі. І адной такой кнігай, якую асабліва хочацца чытаць у святочны перыяд Божага нараджэння, гэта кніга «Каляды з Хроснай». Гэта кніга лічыцца класікай беларускай дзіцячай літаратуры і адначасова кніжнай навінкай. Класікай, бо выдадзена 20 гадоў таму, вытрымала перавыданні на розных мовах, а навінкаю, таму што я трымаю ў руках новае, доўгачаканае беларускамоўнае выданне, якое выйшла ў канцы 2024 года. І маем гонар вітаць у студыі Радыё Марыя нашых госцяў, якія маюць непасрэднае дачыненне да гісторыі «Каляды з Хроснай». Гэта аўтаркай кнігі, шаноўная казачніца Алена Масла і фея Таццяна Крыцкая, якая умее ажыўляць кнігі праз тэатральнае прачытанне. Христос нарадзіўся. Славім Яго. Спадарыня Алена, перш за ўсё хачу вас павіншаваць з такім юбілеем, з 20годдзям вашай важнай у вашай творчым жыцці кнігі «Каляды з Хроснай». Калі вось аналізаваць гэту 20гадовую гісторыю жыцця кнігі, ці шчаслівы ў яе лёс? Дзякуй вялікі, па-першае, усіх вітаю. Дзякую шчыра за запрашэнне, вельмі нам радасна і пачэсна разам з маімі героямі быць у эфіры Радыё Марыя. Ну і ўжо паколькі мы гаворым пра казку, а кніга «Каляды з Хроснай» поўная дзівосаў, я надзену калядны вяночак, калядная пара, і няхай да нас злетаюцца цуды і так паўсюль. Вось, але так для іх больш працягальны такі будзе зразумелы адрас. Сапраўды, у 20 гадоў кнізе, знаеце, і вот неяк так атрымалася, недавно запрасілі мяне на сустрэчу ў школу. Менавіта па гэтай кнізе рабіла студэнтка-практыканка урок для дзяцей. І я вярнулася са школы і зразумела, што менавіта ў гэты дзень у 2004 годзе была дадзена мне кніга, першае выданне. Неяк так атрымалось, вот, сапраўдны цуд быў, што менавіта ў гэты дзень было. Вось, гэта была моя першая кніга. Насамрэч, у мяне адразу выйшлі две першых кнігі, таму што я пісала казкі даўно, вот яшчэ са школы, але кнігі ў мяне пачалі выходзіць у пачатку 2000-х гадоў. І першая выйшла «Каляды з Хроснай», тады была «Таямніца закінутай хаты». Ну і за гэтых 20 гадоў кніга выдавалася ў Беларусі некалькі разоў, на беларускай мове было выданне, на рускай мове некалькі выданняў было. Яна выходзіла ў Санкт-Петербурзе і выходзіла ў Кіеве. Вельмі радая я, што зноў перавыданне па-беларуску, тому што чакалі і пыталіся чытачы. Вось, але апроч таго, так атрымалася, што ў гэтай кнігі ўжо падраслі не толькі першыя чытачы, за 20 гадоў, натуральна, да мяне часта падыходзяць людзі, якія кажуць, вот мы ў дзяцінстве чыталі вашу кнігу, а цяпер чытаем яе разам з дзецьмі. Для мяне гэта так дзіўна, то бок падрасло ўжо не адно пакаленне чытачоў, а яшчэ кнігу неяк па гісторыям разнеслі па свеце. Я ведаю, што вот да мяне звярталіся з Англіі, з рускамоўнага выдання, перыядычнага, часопіс для дзяцей рускамоўных, тады з Францыі, часопіс «Ключ» такі, дзе друкаваліся гісторыі з гэтай кнігі. То есть кніга жыве сваім жыццём. Мяне гэта заўжды так вот здзіўляе, як яна, вот як этот пегас з крыламі, конь, ты як бы распраўляе крылы над светом. Ты выпусціў вось герояў сваіх у жыццё, а яны правяць свой нейкі чарадзейны баль. Незалежна ўжо ад цябе. Мы кажам пра тое, што выйшла перавыданне, але гэта перавыданне ўсё роўна адрозніваецца ад першага выдання, нават беларускамоўнага. Вось калі казаць пра новае выданне 2024 года, чым яно адрозніваецца ад папярэдніх? Ну, усе перавыданні з ілюстрацыямі цудоўнага мастака Владзіміра Даўялы.
Але тут вот калі будете гартаць кнігу, пабачыце яна і колеравая гама, па-іншаму, канешне, расстаўлены ілюстрацыі. Рабіла дызайн кнігі цудоўная мастачка і наш мастацкі рэдактар выдавецкі Майя Пракаповіч. І мне здаецца, што кніга атрымалася вельмі адметная. У яе нейкі такі аздобленыя выцінанкамі, нейкі вельмі нацыянальны, такі вельмі акрэслены настрой з'явіўся. І ў канцы кнігі таксама вось ёсць узоры, як выцінанку зрабіць. Мне вельмі падабаецца. Я калі атрымала гэту кнігу ад выдаўца, я так доўга з ёй няньчылася, разглядала гэта заўжды. Ну, спачатку я скажу так. Спачатку я як выдавецкі работнік, вось я спачатку бачу нейкія хібы. Вось заўжды можна да нечага прыдрацца, але з гэтай я вот песціла, я люлялася, вот вельмі утульнае выданне атрымалася, таму дзякую выдаўцу, дзякую усім, хто над ёй працаваў. Звычайна, калі пішуць пра кнігу «Каляды з Хроснай», то пачынаюць, што гэта незвычайная гісторыя. Што ў гэтай гісторыі чаго больш? Звычайнага альбо незвычайнага? А тут намешана. Разумееце, мне здаецца, як бы цуды, яны, па-першае, жывеш, яны ўсюды здараюцца, да? І тут вот у кніжкі нават падзагаловак такі, як там, праўдзівая гісторыя, крышачку чарадзейства. Абсалютна ўсё, што ў кнігі адбываецца, адбывалася і ў нашым жыцці, у нашым, як кажу, пра сям'ю. Але ведаеце, нават тыя дзівосы, якія, як бы, можна сказаць, ну, такого ж у жыцці ў рэальным не бывае, яны бываюць, таму што дзеля чаго нам дадзеная фантазія. Вось глядзіце, Хросная жыве у самым высокім у горадзе доме, на апошнім паверсе, і вось там яны з Вікай цягаюць хмарку за кудзеркі і робяць ніткі, да? З чаго нарадзілася гэта гісторыя? Амаль усё праўда. Мы сапраўды жывем на апошнім паверсе высокага дома, і на момант, калі пісалася кніга, гэта быў дом адзін з найвышэйшых у Мінску. Тады такіх хмарачосаў, вот як сёння ўжо мы маем, не было. І вось бывае так, вызірнеш у акно, і здаецца, што ты сядзіш у тумане. Мы пасля разабраліся, мы не адразу жылі, мы туды пераехалі, што гэта не туман на вуліцы, а мы ў хмары сядзім. Разумееце, надалей жа ўжо можна фантазіраваць, раз ты сядзіш у хмары, што з гэтай хмараю можна рабіць, і на можа і ў госці да цябе зайсці, а можна вось яе і на ніткі пераплавіць. Вот так і адбылося ў гэтай гісторыі. Альбо калі Хросная з Вікай спускаецца ў вёску і развозіць падарункі. Таксама наша сямейная гісторыя, яна ў мяне пачалася яшчэ ў студэнцтве, калі я пачала вучыцца ў Мінску, я так сумавала па сваім Мілашове, што першы новы год на першым курсе я святкавала з аднакурснікам у Мінску, засталася, тады ўжо ўсё, тады ўжо ездзіла толькі ў Мілашова. І от першы ж прыезд у Мілашова на Новы год я ўзяла ў школе касцюм Дзеда Мароза і хадзіла па хатах, віншавала з Новым годам. За гэта мне былі вельмі ўдзячны бабулі і дзядулі, таму што унукі ведалі, гарадскія унукі прыязджалі, да, яны ведалі, што там на ранішніку будзе Дзед Мароз перапрануты, у школе будзе Дзед Мароз перапрануты, а ў Мілашове ходзіць сапраўдны Дзед Мароз. І таму, як толькі Новы год, яны выпраўлялі бацькоў, толькі да бабулі, дзядулі ўездзем. Вось. А пасля, калі у мяне з'явілася сям'я, калі у нас нарадзіліся дзеці, ўжо і дзеці удзельнічалі у гэтым. Мароз і Снягурка былі ў мяне памочнікі. Таму вот і казка, і праўда. І Пегаса нават мы будавалі. У мяне цудоўна муж малюе і скульптуру робіць. Вось, это яго хобі. І мы аднойчы таксама быў снег у двары, і мы збудавалі гэтага вялізнага снежнага Пегаса. І пакуль мы падымаліся на апошні паверх нашага дома, глянуць з вышыні, як там выглядае гэты Пегас, яго ўжо разбурылі. Вось. Ну і, як сказаць, лёт у наш Пегас ці не? Вядома, таму што дзеці былі малыя, яны плакалі, ну і як бы на хаду складалася гісторыя, што сталася з гэтым Пегасам далей. Вось таму ўсё тут казка, але і шмат-шмат праўды. І кніжка так і сканчаецца, што мне вельмі хацелася данесці гэтую думку, што цуд, мы чакаем цудаў. І, можа,
нават не можам нешта уяўляем час ад часу, ну неверагодна, што павінна адбыцца, каб мы гэта ўважалі за цуд, так? І вось я ў дзяцей, калі бываю на сустрэчах і кажу, а цуд насамрэч, вот ён так лёгка робіцца, можна раніцай устаць не з той нагі, там, і на маму набурчэць, быць незадаволеным, сапсаваць усім настрой, а можна падысці маму абняць, усміхнуцца, і ўсё, дзень па-іншаму пойдзе і ў вас, і ў тых, каму вы усміхаецеся. З гэтага цуды ствараюцца. І мне вот гэтую думку пра тое, што чараўнік гэта не той, который толькі жыве ў казках, альбо недзе далёка за светам, альбо нейкі суперздольнасці ў чалавек. Не. Гэта добры чараўнік, ён жыве ў кожным з нас. Трэба толькі хацець, прагнуць, падарыць іншаму радасць. Хацелася мне гэтую думку данесці да чытачоў сваіх. Спадарыня Алена, вы казачніца, таму вам лёгка заўважаць цуды, іх ствараць і нават фіксаваць у кнігах. А фея, спадарыня Тацяна, ці лёгка заўважаюцца і ствараюцца цуды? Ведаеце, ну так, мне вось падчас працы над кнігай, спектаклікам «Каляды з Хроснай» прыйшлося паверыць у цуды таксама. Прычым гэтыя цуды ў драбязе, канешне. Бо калі я пачала працаваць, у мяне нарадзілася ідэя, як стварыць казку ў фармаце вялікай кнігі, то я ўзгадала, што ў мяне ўжо 5 гадоў на шафе ляжыць адшытая кніга. Яна рыхтавалася да іншай казкі, але нешта не атрымалася. І я дастала гэту кнігу, і яна ў зімовых колерах, яна блакітнага колеру. І калі я паглядзела, колькі эпізодаў я хачу паказаць у кнізе, у мяне роўненька столькі разваротаў, 8 разваротаў у кнізе. Або, напрыклад, там ёсць разварот, які пра такі эпізод, калі Хросная адхінае фіранку. Вось гэтая фіранка, такі мне вязаны элемент, які таксама проста ляжаў. Я некалі набывала, нават не ведала, для чаго. Бывае ў мяне так, што вось нешта спадабалася, не ведаю для чаго, але спадабалася. І вось ён ляжаў. І калі я яго проста прыклала да старонкі, яго шырыня вось ідэальна паўтарыла шырыню старонкі кнігі. То бок вось такія цуды, проста іх трэба заўважаць. І дробязь да дробязі, і ў выніку, мне здаецца, атрымаўся цуд. Спадзяюся. Я першы раз чую таксама гісторыю стварэння кнігі, хаця відэозапіс ужо бачыла. Спадарыня Тацяна, вы звярталіся да шматлікіх кніг, і ўжо тэатральныя чытанні зрабілі не адной кнігі. Чаму вы звярнуліся да кнігі «Каляды з Хроснай», якая ўжо існавала 20 гадоў? Вось ваш шлях да гэтай кнігі. Вы ведаеце, я яе прачытала з усмешкай. І не адзін раз прачытала, некалькі разоў прачытала, і кожны раз з усмешкай. І я зразумела, калі яна ў мяне выклікае усмешку, у феі усмешкі, то абавязкова трэба рабіць. Яна проста мне запала ў сэрца. І такой арыгінальнасцю. Бо я проста дзівілася фантазіі спадарыні Алены. Вось чытаю і дзіўлюся, потым я ўжо перастала дзівіцца, бо зразумела, што спадарыня Алеся і Хросная — это вось адно, это чараўніца. Бо немагчыма, таму што калі вось, напрыклад, там да лапкі-галубкі прывязваюць ліст да Дзеда Мароза, і Хросная кажа віцы, што ты малайчына, што шмат не пісала, каб галубкі было лёгка несці гэты ліст. Гэта настолькі каранальна, таму я проста вырашыла, што Альтанка не можа абмінуць такую цудоўную гісторыю. У нас студыі одна казачніца, другая фея. Што такія чароўныя асобы пажадаюць нашым слухачам? Пачнайце. Я пажадаю усмешак. Усмешак, усміхайцеся, заўважайце цуды, і хай проста ў сэрцы у вас заўсёды будзе цёпла і ўтульна. Першым пажадаць, я хочу расказаць пра аднаго героя з кнігі. Вось тут у Хроснай ёсць знаёмы, які былы лётчык,
і ён, вызіраючы з вакна, разумее, дзе ён знаходзіцца. Таксама з жыцця чалавек, сябра нашай сям'і, лётчык, і ён кажа, я калі езжу ён з іншага горада, і вот яны да нас калі прыязджалі з Віцебска, і гэты спадар Александр кажа, ой, як да вас цяжка было дабірацца, што я на зямлі, кажа, мне цяжкавата, яшчэ была пара, калі не было навігатару, кажу, цяжкавата арыентавацца. Але ён падышоў да вакна, глянуў так, о, кажа, я цяпер разумею, як я ехаю, дзе я знаходжуся. І чаму я яго ўзгадала? Разумееце, вот цуд у кожным чалавеку, у тым, які ён ёсць. І мне здаецца, вось развіваць у сябе вось назіральнасць, паважліва ставіцца да людзей, і тады ў кожнага будуць з'яўляцца нейкія цікавыя жыццёвыя гісторыі. Вот. І я жадаю, канешне, у калядную пару шмат весялосці, шмат радасці, шмат цудоўных падарункаў, а па жыцці жадаю шмат сяброўства. Сяброўства з людзьмі, такое, знаете, ёсць вельмі крэпкае сяброўства, да? А ёсць сяброўства такія, як дотык, чалавек да чалавека, сэрца да сэрца. І калі вось так вучышся сябраваць з людзьмі, жыць кожнаму становіцца, цікавей і весялей. Я жадаю сваім чытачам і слухачам у годзе, вот які надыходзяць, навучыцца гэта рабіць яшчэ лепш, чым яны ўмеюць ужо. Цяпер я запрашаю нашых слухачоў, гледачоў паглядзець тэатральную пастаноўку. Тацяна, гэта тэатральнае прачытанне, і гэта прэм'ера, праўда? Так, гэта будзе прэм'ера. Радыё Марыя прадстаўляе прэм'еру тэатральнага чытання паводле кнігі «Каляды з хроснай» Алены Масла у выкананні Тацяны Крыцкай. Знаёмцеся, гэта Віка. Вельмі гаваркая дзяўчынка. Наступным годам Віка пойдзе ў школу. У Вікі ёсць хросная. Вось яна. Хросная жыве на самым апошнім паверсе вялікага дома. З яе кватэры відаць весь горад. І вось перад калядамі здарылася бяда. Мама, бабуля, дзядуля, дзяўчынкі захварэлі на грып. І тут патэлефанавала хросная і папрасіла: калі ласка, пусціце Віку на каляды да мяне. Все так узрадваліся. І вось Віка паехала на калядныя вакацыі да хроснай. Каляды з хроснай пачынаюцца. Назаўтра праз тэлевізар абвясцілі, што бліжэйшыя 2 ночы на небе будзе такі зарапад, якога на зямлі не назіралі ўжо 100 гадоў. Калі пашанцуе з надвор'ем, сказала тэлевядоўца, і неба будзе бясхмарным, мы з вамі станем рэдкай і надзвычай прыгожай з'явы. Але на дварэ было змрочна і хмарна. Як Віка засмуцілася. Любая хросная, ледзь не плакала яна. Калі мы з табой не пабачым зорнага дажджу цяпер, наступнага нам давядзецца чакаць цэлых 100 гадоў. Гэтая лічба была такой вялікай, што уявіць сабе яе дзяўчынка не магла і толькі войкнула ад роспачы. Няўжо, адгукнулася хросная. Калі такі незвычайны зарапад надумаў наведаць нашу зямлю, мы проста не маем права прапусціць яго.
И Хросная адхінула фіранку. Так, за акном, акрамя цяжкіх хмар, нічога не было відно. Не, нельга, каб хмары забралі ў нас радасць, заявіла яна і прыадчыніла фортку. У плецяным кошыку клубкі нітак. Дастань адзін. І Віка схапіла мягкі пульхны клубок. А Хросная села на падаконне, взяла ў рукі жалейку і заіграла музыку. Але так ціха, што набліжэйшая хмарка прыхінулася да акна вухам. У адчыненую фортку прасунулася яе кудзерка. Хросная асцярожна пацягнула і абвіла ёю клубок з ніткамі і пачала матаць. Потым перадала клубок Віцы, і яна працягнула. Віка матала і дзівілася, што туман за акном все меньше і меньше, а клубок у руках все больше і больше. Хмарка не заўважыла, як трапіла з вуліцы ў цёплы пакой. А на небе вырабілася акенца, праз якое зіхацілі зоркі. Цудоўныя ніткі у нас з табой атрымаліся, пахваліла Хросная Віку. А цяпер прынясі абгортку ад самай вялікай шакаладкі, сказала Хросная. Віка прынесла срэбную абгортку, і Хросная зрабіла з яе мяшэчак. Тады Хросная знайшла ў кладоўцы кавалак густой сеткі і змайстравала з яе садок, такі, як лавіць мятлікаў. А калі пачаўся зорны дождж, яна высоўвала садок у адчыненую фортку і лавіла ім зоркі. Раз, два, тры. Зоркі ляцелі на зямлю і ператвараліся ў каляровыя каменьчыкі. Гэтыя каменьчыкі Хросная з Вікай складвалі ў мяшэчак. А пад раніцу, як зорны дождж пераціх, яны пералічылі свой улоў. І было там цэлых 365 зорачак каменьчыкаў. Пачак з іходкімі зорачкамі Хросная дазволіла пакласці Віцы пад падушку. І дзяўчынкі мроілася, што яны баялі ёй казкі да самай раніцы. Раніцай наступнага дня пацяплела. Выглянула сонейка, снег стаў цяжкім і мокрым. «Пойдзем на двор снегавікоў ляпіць», прапанавала Хросная. Дзяцей на вуліцы было процьма. Яны будавалі крэпасці, ляпілі снегавікоў. Цудоўна, што не мы адны, ахвочыя са снегам валтузіцца. Толькі давай злепім не звычайнага снегавіка, бо іх тут ужо вельмі шмат. Давай вылепім Пегаса.
А хто такі Пегас? Запытала Віка. Пегас – гэта крылаты конь. На ім можна трапіць на гару Парнас, там жывуць музы і сапраўдныя паэты. Як толькі дзеці у двары даведаліся, што Хросная з Вікай будуць ляпіць крылатага коня, адразу пакідалі свае крэпасці і снегавікоў. Гэта была работа звыклая. А вось Пегаса ляпілі упершыню. Дапамога была якраз дарэчы, бо на Пегаса гэтулькі снегу пайшло, все ледзь паспявалі качаць агромністыя камы. І толькі некалькі хлапчукоў стаялі ў баку і пасмейваліся. Прыдумалі, конь з крыламі, ха-ха, от пацеха. І кідалі ў дзяцей снежкамі. Лепш памажыце нам, папрасіла іх Хросная. Нам якраз не стае пару чалавек. І не думаем з малечай валтузіцца, крыкнулі хлопцы. Неўзабаве крылаты конь быў гатоў. Галава яго была горда прыўзнята, крылы распраўленыя, як бы ён і праўда намерыўся ўзняцца ў паветра. Усе нацешыцца не маглі са свайго Пегаса. Кожны ганарыўся тым, што дапамог стварыць яго і марыў на ім праехацца. Але Хросная сказала: спачатку сходзім дадому, дзеці, пап'ем гарбаткі, абсушымся, а пазней вернемся да Пегаса. І хто ведае, можа, ён не адмовіцца павазіць каго з нас. І ўсе разышліся па дамах. Толькі хлапчукі, якія стаялі збоку і насміхаліся, засталіся у двары. Як толькі Віка з Хроснай падняліся да сябе на паверх, дзяўчынка адразу ж кінулася да акна, каб глянуць на Пегаса зверху. Віка зірнула долу і закрычала ад роспачы. За некалькі хвілін, пакуль усе разыходзіліся па дамах, Пегасу зламалі крылы. Віка расплакалася. А Хросная стала супакойваць. Ну, годзе, моя дарагая дзяўчынка, не гараваць трэба, а выйсце шукаць. Так, мы зляпілі цудоўнага снежнага Пегаса, і гэта наш учынак. Хлапчукі зламалі яму крылы. Сумна, але гэта іх учынак. Кожны атрымае ўзнагароду за сваю працу. А пакуль што вытры слёзы і дапамажы мне. Дзе той клубок чароўных нітак, што падарыла нам Хмарка? Віка дастала з плеценага кошыка клубок нітак, а Хросная взяла тоўстыя пруткі і пачала вязаць. І хутка у яе руках быў мягкі, пухнаты шалік. Ён лунаў у паветры. Ніткі ж былі чароўныя. Іх зрабілі з распушчанай хмаркі,
І гэтыя дзіва ніткі не хацелі ляжаць на месцы. Яны імкнуліся ввысь да нябёсаў. Вось цяпер самы час ісці на двор, абвясціла Хросная. Яшчэ не адчыніўшы дзверы пад'езда, Віка з Хроснай зразумелі, што дзеці пазбіраліся ў двары. Ад іх дружнага плачу над зламанымі пегасавымі крыламі трэсліся сцены дома. «Годзе румзаць», – строга сказала Хросная. «Лепш давайце справу рабіць». І яна даручыла дзецям моцна трымаць дзівосны шалік, а сама взяла некалькі памочнікаў і аднавіла пегасу крылы. Ось. Потым взяла чароўны шалік і абвіла ім вакол яго шыі. Некалькі імгненняў пегас стаяў нерухома, а тады застрыг вушамі, страсянуў грывай, стукнуў капытом і узняўся над зямлёй. Гэта лятучы шалік дапамог пегасу ўзняцца ў паветра. Але, пакружыўшыся над домам, пегас прызямліўся. Ён вярнуўся, каб павазіць вас, сказала Хросная. І яна пасадзіла пегасу на спіну аднаго з дзяцей. Дзеці па чарзе луналі над зямлёй, і ў кожнага ў душы нараджаліся такія прыгожыя вершы, што назаўтра яны закідалі імі ўсе дзіцячыя часопісы і іх надрукавалі. Ну, вось паслухайце, што яны напісалі. «Мой пегас нясе мяне, над аблокамі быў сне. Вышыні я не баюся, я з пегаса не звалюся». А вось яшчэ. «Так высока я лячу, мама, тата, я крычу, паглядзіце вы на неба, па вясёлцы я скачу». А хлапчукам, якія зламалі пегасу крылы, таксама захацелася палётаць. Яны нясмела наблізіліся і запыталі ў Хроснай: «А ці можна і нам паездзіць на гэтым кані?» Але пегас гневна заржаў і падбрыкнуў нагой. «Шкада», – сказала Хросная, «але ён адмаўляецца вас вазіць, бо гэта ж не проста конь, а крылаты конь. Ён возіць людзей у свет паэзіі, а вы хацелі пакінуць яго без крылаў». І тут хлапчукі як загаласілі: «А, дык што нам цяпер ніколі не лётаць над зямлёй?» «На шчасце, – сказала Хросная, – вы можаце ўсё паправіць, калі сваімі рукамі злепіце яшчэ аднаго крылатага каня. Абяцаю, што дапамагу яму падняцца ў паветра». Назаўтра хлапчукі цэлы дзень шчыравалі над сваім пегасам, а ўвечары створаны імі крылаты конь узняў іх у паветра.
якія пасля гэтага верша напісалі хлапчукі. Іх таксама надрукавалі. А строгія крытыкі сказалі, што ў гэтых вершах шмат пачуцця і шчырасці. Яны не проста свайго Пегаса зляпілі. Яны перамаглі сваё жаданне нішчыць. І тут Хросная прынесла мяшэчак з зорнымі каменьчыкамі. Памятаеце? Пора адкрыць іх табе таямніцу, сказала Хросная Віцы. Мы ведаем, што гэта незвычайныя каменьчыкі, гэта зорачкі, якія раней былі на небе. Але галоўнае, яны могуць зноў стаць зоркамі. Як толькі ты пражывеш дзень у думках і клопаце пра бліжніх, адзін каменьчык падымаецца на неба і становіцца зоркай. І так пакрысе ты можаш запаліць на небе сваё сузор'е добрых спраў. Мае хорошыя, жывіце і стварайце сваё сузор'е добрых спраў. Конец. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.